Я Чинош Дар'я, учениця 7 класу Ніщацької середньої школи. Живу в вёсці Ніщата. Тетка, шануйте родное слово. Родная мова. Яна быццам цемент звязвае людзей. Яна дае ім найлепшы спосаб разумець адзін аднаго, адной думкай жыць, адной долі шукаць. Хто адрокся мовы бацькоў сваіх, хто ўздзеў чужую апратку, той адышоў ад народа далёка-далёка. Ён чужы ў роднай вёсцы, сваёй сям'і, і на яго браты глядзяць, як на чужынца. Да нашай моладзі звяртаемся мы з гэтымі словамі. Вы, маладыя, найчасцей пападаеце між чужых людзей, што вашай мовы не шануюць. Простай, мужыцкай завуць. З вас насмяхаюцца, калі гаворыце па-свойму. І вы, чуючы гэта, пачынаеце саромецца матчынай мовы, свайго народа, сваёй радні. Аб ім вы забываеце, чужых багоў прымаеце, чужую гутарку, звычаі, чужое імя. На вас, моладзі, ляжыць вялікая павіннасць развіваць далей родную мову, узбагачаць свой народ знаннем і культурай. Вы здабываеце навуку для сябе? Дык дзяліцеся з ёй з тымі, хто для вас цяжкай працы здабывае кусок хлеба. Толькі не кідайце роднай мовай, бо сапраўды тады для свайго народа вы ўмёрлі. Мейце смеласць дзяржацца роднага слова, мейце сілу і адвагу голасна ўсюды казаць па-свойму. І гледзячы на вас, асмеліцца і іншыя зразумець, што шчырае сэрца беларускае б'ецца не толькі пад мужыцкай сярмягай, паверыць ва ўласныя сілы свае і пойдуць цвёрдай ступой да лепшай будучыні, да ясных зор шчасця народнага.